А на нябёсах замуж не выходзіць і не жэняцца. Чаму б гэта? Я патлумачу, як я разумею адказ Ісуса садукеям, якія расказалі яму такую сітуацыю. Была жанчына, муж яе памёр, не пакінуўшы дзяцей, яна выходзіць замуж за яго брата, такія былі правілы, той таксама памірае, і так 7 разоў. Дык чыёй жа жонкай яна будзе па ўваскрасенні? А Ісус адказаў: сыны веку гэтага жэняцца і выходзяць замуж, а тыя, якія вартыя дасягнуць таго веку, і ў васкрасенне з мёртвых не жэняцца і замуж не выходзяць, бо памерці ўжо не могуць, бо яны роўныя анёлам і сыны Божыя. Там будзе настолькі хораша, настолькі цудоўна, смерці не будзе, мы самі будзем як анёлы і напоўніцу будзем пачувацца Божымі дзецьмі. І наша радасць будзе такой поўнай, наша асалода будзе настолькі выразнай, што дадатковай радасці нам не спатрэбіцца. А вось тут, на грэшнай сапсаванай зямлі, каханне даецца нам як дадатковая радасць для устойлівасці, для вытрымкі, для падтрымкі і паляпшэння нашага жыцця. Пра радасць кахання разважаем сёння з жанчынамі надзеі. Далучайцеся. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, маю ўжо лірычны восеньскі настрой і захацела пагаварыць з вамі пра каханне. Калі я была юнай і незамужняй, мне падабаліся меладрамы. Увесь фільм героі не маглі быць разам па нейкай прычыне, і гэтае вымушанае расстанне яшчэ больш узмацняла іх пачуцці. Я так хвалявалася за іх, нібыта сама пражывала тую гісторыю. Але цяпер, калі ў мяне засталося ўжо не так шмат нервовых клетак, я не люблю сумныя гісторыі пра каханне. Няхай яно нікога не выпрабоўвае, а будзе шчаслівым і радасным. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Я думаю, што каханне дадзенае людзям менавіта для радасці, і яго прызначэнне, як і многае ў гэтым свеце, перакулілася з ног на галаву пасля грэхападзення. Мы вядземся на д'ябальскія хітрыкі і пакутуем, прымаем у сваё жыццё сцэнар няшчаснага кахання, яго культывуюць у мастацтве, і па шчырасці мы ведаем не так шмат шчаслівых гісторый, бо што пра іх расказваць? Ні драмы, ні накалу, ціхамірнае шчасце нецікавае гледачам. Быць жанчынай – дар Божы. Шчаслівае каханне залежыць ад многіх фактараў. Мы не будзем разбіраць усе, хоць усе ўлічыць, напэўна, немагчыма. Хачу адзначыць толькі, што стасункі – гэта штодзённая праца. Не бывае так, што камусьці пашанцавала, іншаму не. У іх шмат трэба ўкладацца, прычым абодвум, працаваць над сабой, заганамі характару, пазбаўляцца эгаізму. Знешнія фактары таксама могуць уплываць на каханне, але мы абмяркуем тое, што залежыць ад нас. І выбар сужонка – гэта першы крок, які не варта давяраць сляпой выпадковасці. Абмяркуем на прыкладзе біблійнай гісторыі. Гэта незвычайная гісторыя пра маладую жанчыну, якая перажыла дзіўныя прыгоды і павінна была зрабіць важны выбар. Таксама гэта гісторыя вернага слугі, які даверыўся Богу, каб выканаць незвычайнае даручэнне свайго гаспадара. Паслухай, дарагая дзяўчынка, ці скажа табе гэта гісторыя што-небудзь сёння? Першы герой майго аповеду – Абрагам. На той час ён быў ужо вельмі старым і вельмі багатым. Але нагадаю прадгісторыю. Бог абяцаў даць Абрагаму шмат нашчадкаў, якія будуць дабраславеннем для ўсіх сем'яў зямлі. Але у Абрагама і яго жонкі Сары не было дзяцей. Абяцанне выглядала дзіўным. Тым не менш, яны давяралі Богу, яны выправіліся ў доўгае падарожжа, куды паклікаў Господ, і жылі як качэўнікі, пасвілі жывёл сярод людзей, якія пакланяліся ідалам. А калі яны былі вельмі старымі, Бог нарэшце даў ім абяцанага сына.
Яны назвалі яго Ісаакам. Наша сённяшняя гісторыя пачынаецца праз 40 гадоў. Сара ўжо памерла, і настаў час знайсці жонку для Ісаака, каб здзейсніліся Божыя дабраславенні. Ісааку было важна ажаніцца з веруючай жанчынай, а ў хананейскай зямлі, дзе яны жылі, такіх не было, там усе пакланяліся ідалам. І ў той жа час Абрагам не хацеў адпраўляць Ісаака ў іншую зямлю па жонку, бо менавіта гэтую хананейскую зямлю Бог абяцаў нашчадкам Абрагама. Варыянт быў толькі адзін. Абрагам папрасіў аднаго са сваіх самых давераных слуг пайсці ў родную зямлю Абрагама і знайсці там жонку для яго сына Ісаака. Абрагам сказаў: «Господ, Бог неба, які ўзяў мяне з дому бацькі майго і з зямлі нараджэння майго, і які казаў да мяне, і які прысягнуў мне, кажучы, насенню твайму я дам гэтую зямлю, ён пашле анёла свайго перад абліччам тваім, і ты возьмеш адтуль жонку сыну майму». Слуга ўрачыста паабяцаў выконваць указанні гаспадара, нагрузіў 10 вярблюдаў дарагімі падарункамі і выправіўся ў доўгае падарожжа. Нарэшце слуга прыбыў на радзіму Абрагама і ўвечары пайшоў да студні напіцца. Ён вельмі адказна падышоў да задання і моцна хваляваўся, ці пазнае тую, якую Бог прызначыў Ісааку. Таму ён у малітве папрасіў у Бога канкрэтны знак. «Господзе, Божа майго Господа, маладыя жанчыны з вёскі прыходзяць чэрпаць ваду з калодзежа. Калі я скажу маладой жанчыне: калі ласка, дай мне напіцца, а яна адкажа так, і я таксама дам вады тваім вярблюдам, няхай яна будзе тая, каго ты выбраў для Ісаака». Пакуль слуга ўсё яшчэ маліўся, да калодзежа спусцілася дзяўчына па імені Рэбека і напоўніла свой збан. Яна была вельмі прыгожая. На просьбу слугі яна ахвотна прапанавала яму вады са свайго збана, а што засталося, выліла ў карыта для вярблюдаў. І пабегла зноў да студні чэрпаць і чэрпала для ўсіх вярблюдаў ягоных. Слуга падзякаваў і падарыў дзяўчыне залатыя ўпрыгожванні. Потым спытаў у яе: «Чыя ты дачка?» «Мой бацька – сын брата Абрагама», – адказала яна. Слуга ўпаў на зямлю і пакланіўся Господу, дзякуючы за тое, што ён адказаў на яго малітву і прывёў яго да той самай. Рэбека пабегла дадому, каб расказаць маці ўсё, што здарылася. Яе брат паспяшаўся сустрэць слугу і запрасіў яго паесці і застацца на ноч. За вячэрай слуга растлумачыў, як Бог прывёў яго да Рэбекі і адказаў на яго малітвы. Ён запытаўся, ці згодныя бацькі аддаць яе за Ісаака. Бацька пагадзіўся, што ўся гэтая незвычайная гісторыя безумоўна ад Бога. Ён сказаў: «Вось Рэбека перад абліччам тваім, вазьмі і пайдзі, і няхай будзе яна жонкаю сыну пана твайго, як казаў Господ». Але цікава, што адчувала сама Рэбека. Яе маці і брат хацелі, каб яна засталася з імі яшчэ 10 дзён. А слуга настойваў на тым, што ім ужо пара выпраўляцца да гаспадара. Тады сям'я прапанавала запытацца ў Рэбекі: «Ці пойдзеш ты з гэтым чалавекам?» Яна сказала: «Пайду». І адпусцілі Рэбеку, сястру сваю і няньку ейную, і слугу Абрагама, і людзей ягоных, і дабраславілі Рэбеку і сказалі ёй: «Сястра наша, ты станься тысячай тысячаў, і няхай насенне тваё успадкаеміць брамы ворагаў сваіх».
Нарэшце Рэбека і слуга дабраліся да зямлі хананейскай. Ісаак у той час быў у полі. Ён разважаў над нечым у вечаровай прахалодзе. Ён узняў вочы і ўбачыў удалечыні вярблюдаў. Рэбека таксама падняла вочы і ўбачыла Ісаака. Яна спытала ў слугі: «Хто гэты чалавек у полі, які ідзе нам насустрач?» Слуга адказаў: «Гэта мой гаспадар». Рэбека сціпла закрыла твар вэлюмам. Слуга расказаў Ісааку ўсё, што адбылося. Тады Ісаак прывёў Рэбеку у намёт сваёй маці, і яна стала яго жонкай. Ён моцна пакахаў Рэбеку і нарэшце суцешыўся пасля смерці маці. Вось такая гісторыя кахання. Мы можам дакладна ведаць, што гэта не шлюб па разліку ці нейкая памылка, таму што напрыканцы 24-га раздзела біблійнай кнігі «Быццё», дзе распавядаецца гэта гісторыя, так і напісана: «І ён кахаў яе». Пра тое, што гэтая гісторыя значыць для нас, паразважаем пасля музычнай паўзы. Золак вось прыйдзе не ў першы раз, такі, як і заўжды. Ды хто мне дасць адказ? Рушыць некуды. Божа, дзе ты? Толькі ў месца, дзе Господ чакае мяне. Шлях знайсці я хачу, першым згіну ў труне. Кім ты бачыш мяне? Дай адказ мне, прашу. Я любоў да цябе в сэрцы нашу. Толькі з ім я з Богам лёс звяжу. Дзе Бог, там мары сэнс. Яму ізноў кажу: ты трывальшы жыцця, непарушаны цэль. Ты ідзеш толькі ў месца, дзе Господ чакае мяне. Шлях знайсці я хачу, першым згіну ў труне. Кім ты бачыш мяне? Дай адказ мне, прашу. Я любоў да цябе у сэрцы нашу. Я пэўны, што зможаш толькі ты мне дзверы адчыніць заўжды. За імі сэнс, што я шукаў. Ты скажаш, як прыйсці туды. Толькі ў месца, дзе Господ чакае мяне. Шлях знайсці я хачу, першым згіну ў труне. Кім ты бачыш мяне? Дай адказ мне, прашу. Я любоў да цябе. Толькі ў месца, дзе Господ чакае мяне. Шлях знайсці я хачу, першым згіну ў труне. Кім ты бачыш мяне? Дай адказ мне, прашу. Я любоў да цябе у сэрцы нашу. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Мы ўзгадалі біблійную гісторыю пра тое, як слуга Абрагама выбіраў жонку для сына свайго гаспадара. І пераканаліся, што ў яе аснове ляжыць не прагматычны падыход, а сапраўднае каханне і давер Богу. Звярніце ўвагу, што ўсе героі ставяцца да іншых удзельнікаў гісторыі з вялікай любоўю і павагай. З якім клопатам Абрагам ставіцца да выбару нявесткі.
А як слуга хоча дагадзіць гаспадару не са страху ці абавязку, а відавочна з любові. Як ён хвалюецца ці атрымаецца. Як бацькі Рэбекі праявілі да яе любоў і павагу, улічыўшы яе выбар. І ўсе гэтыя героі, перш чым любіць свайго бліжняга, усім сэрцам, усёй душой і ўсім разуменнем любілі Бога, які стварыў неба і зямлю. Гэта дзеля яго прыказання Абрагам дае такое няпростае заданне слузе. Ён хоча выканаць Божую волю. Слуга ідзе на заданне з малітвай на вуснах. Ён просіць дапамогі ў Господа, бо таксама шануе яго. Брат і бацькі Рэбекі радуюцца гэтай гісторыі і дабраслаўляюць дачку менавіта з той прычыны, што бачаць тут Божую руку. Рэбека ніколі не бачыла Ісаака, але ўпершыню, пачуўшы пра яго, згаджаецца ісці замуж у чужую зямлю, нават не пабыўшы на развітанне з бацькамі. Чаму так? Напэўна, яна таксама была перакананая, што гэта ад Бога, а Божыя задумы для нас найлепшыя. Гісторыя Ісаака і Рэбекі паказвае мне, наколькі Бог верны сваім абяцанням. Ён абяцаў даць Абрагаму шмат нашчадкаў, якія стануць Божым народам. Спачатку ён выпрабоўвае іх веру чаканнем. У Абрагама і Сары да старасці не было дзяцей. Напэўна, шмат пытанняў і шмат болю было з гэтым звязана. Але Бог верны свайму слову. Ён дае ім сына тады, калі Сара ўжо не магла нарадзіць па законах прыроды. Бог загадаў гэтай сям'і сысці са сваёй роднай зямлі, доўга падарожнічаць, а потым спыніцца і абжыцца сярод паганаў. Мяркую, вернікам было няпроста з такімі суседзямі. У іх розныя светапогляды, розныя жыццёвыя прынцыпы. Напэўна, у Абрагама з Сарай таксама было шмат пытанняў да Бога. Яны не разумелі, але давяралі яму. А Бог сказаў: «Гэтую зямлю я дам нашчадкам тваім». Пражыўшы сваё жыццё на сконе веку, стары Абрагам так і не ўбачыў і не мог сабе ўявіць, як гэтыя землі чужынцаў змогуць належаць яго роду. Ніякіх зрухаў у той бок не было. Але Абрагам памятаў Божае абяцанне і са свайго боку рабіў усё, што адпавядае яму. Ён планаваў нашчадкаў, таму шукаў жонку для сына. Толькі 2 патрабаванні былі да кандыдаткі, але якія? Цнотныя і веруючыя. Яна мусіла быць верным партнёрам Ісаака ў выкананні Божых планаў. Яны разам павінны былі перадаць веру сваім дзецям. Такіх дзяўчат побач не было, таму у Абрагама нараджаецца няпросты план – шукаць там, адкуль яны прыйшлі, на радзіме Абрагама сярод яго сваякоў. Але як? Сам Абрагам стары і выправіцца не можа, а сына не адправіш на пошукі, бо Бог сказаў, што падрыхтаваў яму гэтую хананейскую зямлю. Ён не можа аслухацца Бога і пакінуць яе. Гэта надзвычай важна для Абрагама, каб яго сын выконваў Божы загад. Ён некалькі разоў паўтарае гэты пункт для слугі, якому дае заданне, і бярэ з яго абяцанне, што той не звядзе Ісаака з гэтай зямлі. Няпростае заданне, але Абрагам столькі разоў жыў верай, а не разуменнем. І ён бачыў столькі цудаў у сваім жыцці, што, мяркую, ён не сумняваўся. Недзе там ужо ёсць дзяўчына, падрыхтаваная Ісааку Богам. Разумееце, Бог даў яму абяцанне. Гэтага было больш, чым дастаткова. Давер Богу дэманструе і слуга Абрагама, як смела ён узяўся за складанае заданне. Бачна, веруючая жонка для гаспадара была не проста загадам, але яго ўласным жаданнем. Яго каштоўнасці супадалі з каштоўнасцямі сям'і, якой ён служыў. І шыкоўны ўзор малітвы нам паказаў гэты герой. Ён таксама давяраў Богу, ён прасіў у Бога менавіта тое, што яму было патрэбна. Гэта прыклад дыялогу з Богам, бо Господ выразна адказаў на яго малітву. Ці просіце вы ў Бога ў малітве менавіта тое, што вам трэба? Ці апісваеце дэталі, шукаеце адказу, так, як шукаў яго слуга Абрагама? Будьце пэўныя, ён чуе вас, ён клапоціцца пра ўсе дэталі вашага жыцця. У тым ліку, ці выйдзеце вы замуж і за каго? Бог рыхтуе вам мужа па сэрцы сваім.
бо часам мы выбіраем не тых. Не буду распавядаць, як дзяўчат цягне да кепскіх хлопчыкаў, як яны падаюцца крутымі, але ў Бога іншыя меркі. Ён бачыць чалавека наскрозь і ведае гісторыю наперад. Вось чаму Рэбека хутка сабрала свае рэчы і з радасцю пайшла за незнаёмага хлопца. Яна ведала, што Бог выбраў яго для яе, і яна не зможа знайсці нікога лепшага. Мяне крыху здзівіла, што сям'я Рэбекі дазволіла сваёй цудоўнай дачцэ пайсці з незнаёмцам. Але гэта таксама крок веры. Яны даказалі яе дзеяннем. Прыемна ўразіла, калі сям'я спытала ў Рэбекі, ці хоча яна пайсці. Яны дазволілі ёй прыняць канчатковае рашэнне самой і праявілі такім чынам вялікую павагу да яе. Слуга Абрагама таксама ставіўся да незнаёмай дзяўчыны ля студні з вялікай павагай. Людзі, якія ідуць за Богам, павінны так ставіцца да іншых і паважаць жанчын так жа, як паважае іх Бог. Бог не бачыць цябе нікчэмнай, Ён стварыў цябе, Ён шануе і любіць цябе. Ты каштоўная для Яго. І нават выбраўшы найлепшага мужа для цябе, Ён пакідае апошняе слова за табой, дарагая дзяўчынка. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Бог дасканала спланаваў гісторыю, якую мы з вамі сёння паслухалі. Так захапляльна бачыць, што ў яго быў добры план для кожнага, хто ў ёй удзельнічаў. А яшчэ больш захапляльна ўсведамляць, што гісторыя кахання Ісаака і Рэбекі – гэта частка вялікага Божага плана. Праз Абрагама і яго сям'ю ён абяцаў збавіць усіх. І праз шмат гадоў з гэтага роду з'явіўся Ісус. Ён прыйшоў на зямлю, жыў сярод людзей і аддаў сваё жыццё за нас. Ён прыняў пакаранне за няправільныя ўчынкі, якія мы робім. Таму мы можам быць не зняслаўленымі, а наадварот, дабраслаўлёнымі, калі прымаем дар, які ён нам прапануе – стаць яго дзецьмі. І кожная з нас, як і Рэбека, мусіць зрабіць выбар. Даверыцца Богу і пайсці за ім, ці шукаць свайго. Перад якім жыццёвым выбарам сёння стаіш ты, дарагая дзяўчынка? Шукай Божую волю, яна стане табе адказам. Прасі ў Бога накіраваць цябе да правільнага выбару і даць мудрасць. У пасланні апостала Якуба 1:5 ёсць такія словы: «Калі ж у каго з вас не хапае мудрасці, няхай просіць у Бога, які дае ўсім шчыра і не дакараючы, і будзе яму дадзена». Давайте зараз разам папросім. Дарагі Господ, дзякуй, што ты чуваеш над усім. Дзякуй, што для цябе важна, за каго мы выходзім замуж, што ты дапамагаеш нам у выбары, рыхтуеш найлепшы варыянт. Я прашу цябе, Божа, дай чуць тваю волю. Дай незамужнім дзяўчатам адчуць, як зразумела Рэбека, хто муж па сэрцы тваім. Адвярні ад кепскіх варыянтаў і дай прыняць правільнае рашэнне. А замужнім дай не сумнявацца ў тваім выбары, Божа. Дай кахаць і паважаць мужоў, якіх ты нам даў. А калі хто памыліўся з выбарам, Господі, перамяні на дабро. У каго ёсць праблемы ў сужонскіх стасунках, дай мудрасці і вядзі. Паказвай і накіроўвай у кожным кроку. Працуй у сэрцах нашых мужоў. Няхай яны будуць аддадзеныя і паслухмяныя табе. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Небо кранае душу, слово зернем упало в глебу, хлеба, душа прагне хлеба, просіць дажджу і святла замест лютай суши. Верою схилі колени у тишині, верою до Бога в очи узними, верою почуй, что любишь.
вядзі праз мора, як Майсей, вераю, прасі, як той, хто леваруч вісел, вераю, чакай, дзіця, як Авраам, здзейсніцца слова ў жыцці тваім, вераю, вераю. Вядзі праз мора, як Майсей, вераю, прасі, як той, хто леваруч вісел, вераю, чакай, дзіця, як Авраам, здзейсніцца слова ў жыцці тваім, вераю, вераю, вераю. Схілі калені ў цішыні, вераю, да Бога вошы ўзнімі, вераю, разгледзь дарогу, дзе твой Бог хоча весці за сабой цябе, вераю. Скарбонка. Беларуская паэзія поўніцца сумным, няшчасным, разбітым, самотным каханнем. Яно і не дзіўна, разбітае сэрца, душэўныя раны самі сабою выплёскваюцца ў вершы. Але ў Бібліі напісана: лепш двум, чым аднаму. І я веру, што Бог дае нам каханне не на пакуты, а на радасць. І хачу падзяліцца з вамі вершам Сергея Грахоўскага «Прызнанне». Як я жыў без цябе, і не ведаў, што недзе на свеце, за глухімі лясамі, за сотнямі ўзгоркаў і меж не на дальнім сузор'і, а ў нас, на планеце, ты ў зялёным і ціхім завулку жывеш. Як я жыў без цябе, а маглі ж не сустрэцца ніколі, за паўкрока адно аднаго абмінуць, разысціся, як сцежкі расходзяцца ў полі, і не знаў бы за страту каго папракнуць. Мабыць, трэба было праваліцца ў пекла, траціць блізкіх, пакутаваць, мерзнуць, гарэць, ратавацца, каб лютая сцюжа не секла, каб цябе пад палярнаю зоркай сустрэць. І пазнаць, і адразу забыцца аб крыўдзе, каб праменьчыкі ўбачыць у зрэнках тваіх, нарадзіцца ізноў і паверыць, што прыйдзе і збавенне, і шчасце адно на дваіх. Падабрэць, памякчэць, назаўсёды скарыцца непадкупнай суровай тваёй чысціні, каб істоты тваёй адкрываць таямніцы, каб душу гартаваць на высокім агні. Час ляціць і ляціць, завіруха завеяла скроні, пакідаюць насечкі гады на ілбе. Я гляджу на цябе і дзіўлюся і сёння. Чым я жыў без цябе? Як я жыў без цябе? Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, няхай гэтыя паэтычныя радкі і біблійная гісторыя пра Ісаака і Рэбеку натхняюць вас, а Божы дух разварочвае ў вашым жыцці прыгожыя і неверагодныя гісторыі кахання. Варта толькі даверыцца яму. Я, Тацяна Немчанінава, з верай у высокую моц кахання і Божага дзеяння ў нашым жыцці чакаю вашыя лісты з гісторыямі, думкамі і пачуццямі ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі» ці на адрас рэдакцыі Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс
224 020, горад Брэст 20. Было каштоўна правесці гэты час з табой, дарагая дзяўчынка. Бог верны, ты можаш давяраць яму ўсе свае жаданні і таямніцы. Ён знойдзе найлепшы шлях, бо любіць цябе.